Прывітанне, сябры! Мы часта з вами ўзгадваем мінулае, думаем пра сённяшняе і марым пра будучае. Таму у размове можна пачуць такое. У мінулым годзе мы так добра адпачылі і ў Егіпет злёталі, і ў Турцыю, і нават на фьордах пабывалі. А ў гэтым годзе, відаць, дома застанемся. Затое ў наступным як рванем куды-небудзь, напрыклад, у Новую Зеландыю. Дык вось, сябры, у беларускай мове ёсць словы, якія адпавядаюць мінуламу, цяперашняму і будучаму гадам. Калі мы кажам пра мінулы год, то варта сказаць летась, а пра год, у якім мы зараз сёння жывем, сёлета. Ну, а будаваць планы на наступны год, то лепей сказаць на лета. Так што пераглядайце фотаздымкі з леташніх вандровак. Сёлета плануйце вандроўкі па Беларусі, у нас шмат чаго цікавага. А на лета ўжо плануйце ўсё, што заўгодна. Не стрымлівайце сябе ў сваіх марах. Да сустрэчы!